ад імя ўсёй парафіі сардэчна віншуем вас 35-годдзем святарства. Здаецца, гэта было як учора, ваша першая святая імша, місія ў Афрыцы, а потым вас пан Бог паклікаў у Беларусь, у нашу Шаркаўшчыну. І менавіта ў гэты дзень хочацца ўспомніць, падзякаваць вам, што вы былі не толькі святаром, духоўным настаўнікам, але і будаўніком. Колькі здароўя і сіл уклалі вы ў будаўніцтва нашага касцёла. У гэты касцёл, у які мы прыходзім зараз дзякаваць пану Богу. І вось ужо 35 год, як вы прыходзіце, як вы крочыце непростым шляхам, шляхам святара. Шлях гэты адказны і нескладаны. Нехай у гэты дзень милосердный Иисус притулить вас до своего найсвятейшего сердца и одурить моцным здоровьем, прославлением на долгие годы. Жадаем сталой опеки святого заступника, щедрых даров Святого Духа, каб на вашем твары заўсёды гасціла усмешка. Нехай ваше жыццё будзе наполнено святлом радости и моцай непахіснай веры, а побач будут только доброзычливые люди. Поспеху вам у досягнении поставленных мет, нехай добрый Бог, який покликав до святарства, узнагородить вас и узмоцнить. От усяго сердца дякуем за працу в нашем костеле, а так само за терпливость до нас. До наших віншувань долучається ксьондз-біскуп, який дослав гэты лист. Шановний ксьондз Кшыштоф, пакліканне до Христового святарства – гэта бясцэнны скарб, якім вас адарыў добры Бог. Сёння я разам з вами складаю падзяку яму за гэты дар з нагоды гадавіны вашага пасвячэння. Шчыра дзякую вам, шановны ойча, за тую святарскую паслугу, якую выконваеце ў Віцебскай дыяцэзіі. Святая Эўхарыстыя, праз ваше пасрэдніцтва, дапамагае вернікам наталіцца самім Богом. Божие Слово з ваших вуснаў узмацняе народ Божий і падтрымлівае яго на шляху збаўлення. Святыя сакраменты, распарадчыкам якіх з'яўляецеся, дапамагаюць касцёлу ў Віцебскай дыяцэзіі будаваць нябеснае валадарства. Жадаю вам радаснага перажывання вашага паклікання, моцнага здароўя і поспехаў у такім адказным заданні, адшукання і накіроўвання да збаўлення людзей. С даром молитвы и пасторским благословением Олег Буткевич, бискуп Витебский. И примите от нас такие подарки. Это фотоотметки вашего святарского життя.